Сабаку Лукашэнкі сустракалі з ганаровай вартай. Генерал адправіўся да анёлаў. Які стратэгічны аб'ект адкрылі ў Забайкаллі? Якімі поспехамі хваляцца раённыя газеты? Вітаем, сябры, у нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Лукашенко працягвае сваё турнэ па арабскіх краінах. 4 дні ён правёў у Амане. Лукашэнку суправаджаў міністр замежных спраў Максім Ржанкоў і старэйшы сын Лукашэнкі Віктар. Акрамя іх і Наталлі Эйцман па прылёце ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты былі заўважаны яшчэ 2 удзельнікі дэлегацыі. Гэта асабістая доктарка Лукашэнкі Светлана Канашэнка і ягоны шпіц Умка, якога тая несла на руках. Такім чынам, ягоная лекарка са шпрыцаноскі стала шпіцаноскай. Адзенне Лукашэнкі сведчыла пра тое, што візіт гэта неафіцыйны. Хутчэй за ўсё Лукашенко прыехаў адпачыць і ўтрэсці свае асабістыя сямейныя справы. Як кажуць, дзяржаўныя справы ў першую чаргу, а асабістыя па-за чаргой. Лукашэнку і яго сабаку сустракала нават ганаровая варта. І падобна ўсё ж сабака быў важнейшы, бо Лукашенко ішоў сам, а сабаку неслі на руках. Відаць, Лукашенко нядрэнны кліент для эміраў, паколькі яны пускаюць яго з сабакам. Бо, як вядома, сабака ў арабаў лічыцца нячыстай жывёлай. Трымаць сабаку ў доме забараняецца. Кажуць, сам прарок Магамед казаў, што дом, дзе жыве сабака, не наведваюць анёлы. Але ў Эміратах, відаць, палічылі, што Лукашенка і ягоны шпіц усё ж важнейшае за нейкага там анёла. А тым часам да анёлаў адправіўся расейскі генерал Ігор Кірылаў, начальнік войскаў радыяцыйнай, хімічнай і біялагічнай абароны расейскіх войск. Адбылося это 17 снежня. У генерала якраз планаваўся ў гэты дзень брыфінг, але яму ў гэты дзень не пашанцавала. Хтосьці заклаў выбухоўку ў самакат, які стаяў каля дому. Выбух адбыўся акурат у той момант, калі генерал з памочнікам накіроўваўся да аўтамабіля, каб ехаць на працу. З нагоды забойства генерала паспеў выказацца і Рыгор Азаронак. Генерал, он остался жив. И обрушит с небес на вас такое химическое оружие, что ваши шкурки облупятся, полезут волдырями, и весь гной ваш вскипит и зальет ваши глотки, выползут ваши глаза, и последнее, что увидят они, яркая вспышка солнечного света. Это генерал Кириллов улыбнется. Гэты фрагмент прамовы Азаронка размясціў сябе папулярны расейскі Z-канал з кароткім каментаром. Навіны псіхіятрыі з Беларусі. Пакуль Лукашенко знаходзіцца ў гастролях па цёплых краінах, ягоны цэнтр выбаркамі імітуе гарачую перадвыбарчую барацьбу. Закончыўся этап збору подпісаў і ўсе кандыдаты аднеслі дакументы ў выбарчую камісію. Апошнімі туды паступілі дакументы Лукашэнкі. Паведамляецца, што за Лукашэнку сабрана 2,5 мільёны подпісаў. Невядома, чаму не 5. Хіба зімовы дзень кароткі. Усе ягоныя спарных партнёры заявілі, што сабралі неабходныя 100 000 подпісаў. У гэта цяжка паверыць, яшчэ цяжэй праверыць. Узнікае пытанне, ці тыя подпісы рабілі на ксераксе, ці яны існуюць толькі віртуальна. Пакуль што вядомыя лічбы па 4 абласцях – Берасцейскай, Віцебскай, Гарадзенскай і Магілёўскай. Яны не даюць поўнай карціны, але тэндэнцыі ўжо адсочваюцца. Як некалі ў 80-е гады савецкія людзі па тым, у якім парадку члены палітбюро стаялі на маўзалеі на чарговым пахаванні генсека, вызначалі наступнага генсека. Так і зараз можна прыкінуць, колькі адсоткаў каму напішуць на так званых выбарах. Што ж, чакаць засталося нядоўга. Праз 1,5 месяца будзем ведаць. Застаецца толькі дыскусійным пытанне. Напішуць Лукашэнку 90% ці крыху менш? А вы як думаеце? Калі расейскі генерал не патрапіў на свой брыфінг, то Марыя Захарова, прэс-аташэ расейскай МЗС, на наступны дзень брыфінг правяла і заступілася там за Беларусь, дакладней за Лукашэнку. Але для Захаравай гэта адно і тое ж. Сколько раз Беларусь, несмотря на западное давление и вот эти перекошенные натовские морды, предоставляла свою площадку, проявляла не просто гостеприимство, а именно посреднические, в самом лучшем смысле слова, усилия для переговоров, в частности, по Минским соглашениям.
Пад пляцоўкай Захарова, відаць, мела на ўвазе паўднёвую тэрыторыю Гомельскай вобласці ў 2022 годзе. У самой Захаравай твар не быў перакошаны, бо яна яго, відаць, перад брыфінгам паправіла. Бутявка вздолбезнулась, сопритюкнулась и усяпалась на пушке. Сапрыцюкнулася і пасяпала праводзіць брыфінг, а пасля і абдудоніцца можна. Галоўнае, каб морду дужа не перакасіла. Пакуль у Маскве вырашалі пытанні сусветнага маштабу і сусветнай палітыкі, у Забайкаллі, а менавіта ў Чыце, нарэшце адкрылі драўляную вулічную прыбіральню, якую мясцовыя жыхары чакалі аж на 2 гады. Паставіць яе паставілі, а вось карыстацца дазволілі не адразу. Жыхары ўбачылі, што на дзверы туалета, як ганарова называецца эта капітальная пабудова, прыбілі доску. Вулічнай прыбіральні ў людзей няма ўжо амаль 2 гады. Старую знеслі ў пачатку 2023 года пасля візіту намечніка міністра будаўніцтва і ЖКГ Расеі Аляксея Яраська. Цэлы год нічога не мянялася. Народны фронт запатрабаваў арганізаваць людзям камфортныя ўмовы. Улады паабяцалі ўсталяваць прыбіральню ў красавіку, але зрабілі толькі цяпер. Мабыць, на праектаванне такого капітальнага збудавання спатрэбіўся час, але ўжо ўсталяваны туалет закалацілі, у яго не патрапіць. Жыхары баракаў працягваюць выносіць вёдры, нібы жывуць у глухім сярэднявеччы, паведамляецца ў суполцы Народнага фронту гораду. Што ж такого здарылася? Гарадскія ўлады паведамілі, што туалет пакуль зачынены да прыняцця работ. Відаць, чакалі камісію, каб тая праверыла, ці належнай глыбіні яма пад тым туалетам, ці правільна памеру дзірка выразаная. А можа, проста ў горадзе закончыліся чырвоныя стужкі, і начальства чакала іх паступлення. Падобна, праз колькі дзён тыя стужкі падвезлі, дошку адбілі, і прыбіральня нарэшце расчыніла свае гасцінныя дзверы для наведвальнікаў. Таму жыхароў бліжэйшых дамоў можна павіншаваць з аблягчэннем. А вось назву аб'екта трэба скараціць. Першыя 5 літр можна цалкам замяніць адной «С». Тым часам на поўначы Беларусі, на самай мяжы з Расеяй, у пасёлку Азярышча адкрылі не прыбіральню, а цэлую абноўленую амбулаторыю. З такой нагоды не грэх і стужку чырвоную перарэзаць. Для такой значнай падзеі ў пасёлак прыехалі кіраўніца гарадоцкага раёну Ірына Палякова, старшыня райсавету Святлана Зуева і галоўны абласны медыцынскі чыноўнік Міхаіл Вішнявецкі. Перарэзаўшы стужку, Ірына Палякова з гонарам заявіла: «Не адзін год раённая ўлада думала, як стварыць годныя ўмовы для азярышчынскіх медыкаў і іх пацыентаў. Нарэшце нам удалося знайсці аптымальнае рашэнне і рэалізаваць яго. Што ж, застаецца толькі парадавацца за чыноўнікаў. А вось само Азярышча працягвае выміраць. Некалі пасёлак быў нават райцэнтрам, у ім жыло больш за 5000 чалавек. Зараз тут засталося крыху больш за 1000 жыхароў. Каб адкрыць амбулаторыю, раённая ўлада думала не адзін год. Вось чаму Лукашенка пры ўладзе ўжо 4-е дзесяцігоддзе. Яму ж за ўсю краіну думаць трэба. Не толькі ў Азярышчы ўлада клапоціцца пра народ, думаюць пра людзей у Бешанковічах. Недарэмна ж гэтымі раёнамі кіруюць жанчыны. У Бешанковічах пасыпалі пяском сцежку, што стала нагодай для вялікага артыкула ў мясцовай раёнцы. Падсыпалі нават не саму сцежку, а падыход да этой сцежкі, якую раёнка назвала пешаходнай артэрыяй. Як гэта яшчэ кіраўніцу раёна Галіну Унуковіч не паклікалі, каб перарэзала чырвоную стужку. Трэба яшчэ было, каб і бацюшка свяціў эту працу, а то хто ненарокам лопнуў і расхвошча. Дык чым же так важная гэтая артэрыя? Раённая газета ўсё расклала па паліцах. Людзі звыклі спускацца да мосціка цераз ручай з невысокага ўзгорка, скарачаючы свой шлях. Але дабрацца да партаптанай сцяжынкі з першымі замаразкамі бывае складана, бо дарога па вуліцы Першамайскай слізкая. Вось тут бешанковіцкія камунальнікі здзейснілі подзвіг, не меншы, чым антычны герой Геракл. Яны завезлі сюды пясчана-солевую сумесь і пасыпалі ёй сцежку. Яшчэ камунальныя службы ўсталявалі жалезны поручань, прыкладна 2-метровай даўжыні. У іх далейшых планах, піша выдання, прывесці ў належны стан сцяжынку ўздоўж плота, якая вядзе ў бок шматпавярхоўкі. Тыя ж беларусы, што з'ехалі за мяжу,
Мусяць скрыгатаць зубамі і зайздросціць поспехам камунальных службаў пасёлка на Дзвіне. А на Глыбоччыне ў раёнцы пахваліліся тым, што знайшлі прадаўца ў краму ў вёсцы Верхняе. Бяда ў Верхняе прыйшла, адкуль не чакалі. Прадавачка крамы пайшла на пенсію, і краму вырашылі зачыніць. У вёску 2 разы на тыдзень стала хадзіць аўталаўка. Вяскоўцам, якія без 5 хвілін ледь не сталі жыхарамі аграгарадка, гэта не спадабалася. І яны сталі біць ва ўсе званы. У сэнсе не ў мясцовай царкве, а сталі скардзіцца ва ўсе інстанцыі. І начальство зарабіла такі ласку. Прадаўца ўдалося знайсці. У сувязі з гэтым у вёску прыехала старшыня райсавету Вера Цяліца і намесніца кіраўніка Глыбоцкага раёну Алена Шалонька. Пераразалі яны стужку ці не, раёнка не паведамляе. Але гледзячы на памер артыкула, можна зрабіць выснову, што падзея эта была больш значная, чым нават пасыпанне пяском сцяжынкі ў Бешанковічах. Што тады казаць пра Жодзіна, дзе вынайшлі новую тэхналогію укладкі асфальту? Абавязкова трэба гэта запатэнтаваць. Такі клопат пра дарогі варты цэлага артыкула не ў нейкай там раёнцы, а ў савецкай Беларусіі ці нават сюжэту на беларускім тэлебачанні. А з суседніх гарадоў і раёнаў варта арганізаваць прыезд дэлегацый па абмену досведам. На этом у нас усё. До наступнай сустрэчы. Дзякую за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайце наш канал, ставце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!